Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Хлопчыкі, у мяне да вас пытанне. Слухаем тебе, Кася. Вось усе мы ведаем, як выглядаюць хатнія гадаванцы, каты ды кошкі, так? Як жа не ведаць гэтых ласкавых, пушыстых, мурчыстых свавольнікаў? Сапраўды, Кася, каты ды кошкі – гэта ж самыя вядомыя жывёлы ў свеце. І я не здзіўлюся, калі і самыя любімыя. Таму, Кася, мы дакладна ведаем, як яны выглядаюць. І як яны лашчацца і паказваюць кіпцюры. Спадзяюся, і нашы тэлегледачы таксама ведаюць. Добра, хлопчыкі. А як выглядаюць марскія коцікі, вы ведаеце? А як жа? Яны падобныя на цюленяў і на марскіх львоў. Я, напрыклад, без дапамогі я не адрозню, хто з іх хто. А ўсё таму, што яны з'яўляюцца прадстаўнікамі ластаногіх. Таму і падобныя паміж сабой. А на хатніх коцікаў яны падобныя? Зусім не. А чаму ж яны тады называюцца коцікі? Ну, хлопчыкі, хто з вас адкажа? Я, шчыра кажучы, не ведаю. Але мне таксама вельмі цікава. Якое добрае пытанне, Кася. Нам патрэбна дапамога, каб на яго адказаць. Давайте разам пашукаем адказ. Глеб, пачынай. Так. Існуе тэорыя, што марскія коцікі атрымалі сваю назву з-за сваіх доўгіх вусоў. А, я ведаю. Гэта не проста вусы. Яны не толькі для прыгажосці, але і дазваляюць коцікам арыентавацца ў прасторы нават падчас падарожжаў у мутнай вадзе і называюць гэтыя вусы вібрысы. Ой, часам навукоўцы як прыдумаюць што, тады трэба было б усіх жывёл, якія маюць вусы, коцікамі называць. Насамрэч, назвы жывёл – гэта складаная тэма, таму што многія з іх з'яўляюцца перакладзенымі на нашу мову з іншых моў. І як марскі коцік па-навуковаму гучыць? Арктацефал – гэта лацінская мова. Вось гэта імя. А я ведаю некалькі цікавых фактаў пра гэтых жывёл. Расказаць? Вядома, Лесік, мы з задавальненнем паслухаем. Пачынай. Шубка марскіх коцікаў мае два слоі футры. Першы слой больш грубы і даўжэйшы, а другі, што з'яўляецца ўнутраным, больш мяккі. Вось гэта уцяпляюцца коцікі. З такой шубкай ніякія маразы не страшныя. Так і ёсць, бо жывуць марскія коцікі ў мясцінах, дзе заўжды холадна. Але пры гэтым у іх вельмі прыгожыя шубкі. А яшчэ такая шуба дапамагае марскім коцікам захоўваць скуру сухой нават падчас плавання. Якая добрая здольнасць. Менавіта так. Яшчэ адной асаблівасцю марскіх коцікаў з'яўляецца тое, што матулі заўсёды пазнаюць галасы і пах сваіх дзетак, нават праз доўгі час разлукі. На тое, Лесік, яны і матулі, каб заўсёды берагчы і любіць сваіх малых. Згодны, Кася. А яшчэ навукоўцы вызначылі, што большую частку жыцця марскія коцікі праводзяць у вадзе. Так, я чуў, што яны нават спяць пад вадой, калі вандруюць па марскіх прасторах. А зараз самы цікавы факт. Але спачатку пытанне. Як называюць маленькіх марскіх коцікаў? Марскія кацяняткі. А вось і не. Маленькага марскога коціка, калі ён нараджаецца, называюць шчанём. Ну і дзіва, нарадзілася шчаня, а вырас у кацяня. Ніколі нам не зразумець гэтых навукоўцаў. Дзякуй табе, Лесік, за цікавыя веды. Ну а я прапаную паглядзець мультфільм. Хлопчыкі, я тут задумалася, што такое соль. Як што? Гэта мінерал і дабаўка да ежы. Усё так, Глеб, але адкуль яна з'явілася? І як людзі вырашылі дадаваць яе да ежы? Давайте разам разважаць, а па дапамогу звернемся да навукоўцаў. Падтрымліваю. Так. О, вучоныя не ведаюць, хто першым прыдумаў дадаваць соль да страў. Але дакладна вядома, што выкарыстоўвалі яе і ў старажытнасці. Старажытны Егіпет? Грэцыя ды Рым? Усё так.
А яшчэ соль была вельмі каштоўнай. Яна не толькі рабіла ежу смачнай, але і дапамагала дактарам і з'яўлялася валютай. Валютай? Значыць, яна была як грошы? Правильно! Атрымліваецца, што ў далёкія часы соль мела вялікае значэнне. Усё так, Кася. Соль і зараз неабходна людзям, бо яна дапамагае нашаму здароўю. Цікава, а як? Соль дапамагае падтрымліваць водна-салявы баланс. Гучыць вельмі складана. Калі прасцей, то гэты баланс дазваляе нашаму целу працаваць, але ўжываць соль неабходна ў правільнай колькасці. А як соль здабываюць? І дзе ў прыродзе можна сустрэць? Існуе некалькі варыянтаў. Напрыклад, соль выпарваюць з марской вады. Ага, пра тое, што вада ў морах ды акіянах салёная, мы ведаем. Яшчэ адзін варыянт – гэта здабыча каменнай солі. Такія сховішчы атрымліваюцца ў месцах выпарэння старажытных мораў і азёр. Яе здабываюць у шахтах ці кар'ерах. Каменная соль. А я ведаю такое месца ў нашай краіне. Цэлы горад так называецца – Салігорск. Усё так, Глеб. Ёсць і яшчэ варыянт здабычы, калі соль збіраюць з паверхні саляных азёр. Як цікава! Такія звычайныя, на першы погляд, празрыстыя крышталікі для ежы. А такі складаны шлях, пакуль яны апынуцца на нашай кухні. Згодны, Кася. А ці ведаеце вы, як называюцца мясціны з высокай колькасцю мінеральных соляў? Саляныя даліны, саляныя сховішча. Такія мясціны называюцца саланчакі, і яны маюць вельмі прыгожы і незвычайны выгляд. Нам трэба гэта пабачыць. Тады запрашаю ў падарожжа. Якія незвычайныя пейзажы. Так, вось, напрыклад, саланчак Салар де Атакама ў Чылі. Які прыгожы краявід, а соль быццам снег ляжыць. Плошча гэтага саланчаку больш за 3000 кіламетраў, а на яго тэрыторыі ёсць і некалькі азёр. А вось наступны саланчак Салінас Грандес у Аргенціне, ён выглядае як вялізная белая пустыня. Як прыгожа! А раней тут было салёнае возера? Менавіта так. Гэта ж колькі яно выпарвалася? Здаецца, што не за адзін дзень. У кожнай мясціне свой час. Але гэта доўгі працэс і можа займаць ад некалькі дзясяткаў да 1000 гадоў. Лесік, пакажы яшчэ які-небудзь. Гэта саланчак Уюні у Балівіі. Ён з'яўляецца самым вялікім на нашай планеце. І найпрыгожым, якія неверагодныя краявіды. Быццам бясконцая люстэрка. Убачыць такі выгляд можна ў сезон дажджоў. А калі надыходзіць час засухі, саланчак набывае зусім іншы пейзаж. Быццам на другой планеце. І таксама прыгожа. Хочацца адправіцца ў падарожжа. Згодны, Глеб. Але зараз давайце паглядзім працяг мультфільма. Хлопчыкі, я вось што падумала. Навагоднія святы прайшлі, Дзед Мароз і Санта-Клаус ужо адпрацавалі, а разам з імі іх галоўныя дапамагатыя. А ты зараз пра каго кажаш? Пра снягурачку альбо эльфаў? Я кажу пра паўночных аленяў. Вось што яны робяць, калі больш не трэба бегчы ў запрэчцы і развозіць падарункі дзецям. Вядома, што паўночныя алені пачынаюць вандраваць па тундры ў пошуках ежы. А як яны знаходзяць сабе ежу ўзімку, калі ўвесь свет хаваецца пад снегам? У гэтых жывёл вельмі добры нюх, таму яны могуць знаходзіць ежу нават пад вялікім слоем снегу. А што ж яны знаходзяць пад снегам, чым наогул ласуюцца паўночныя алені? Галоўная іх ежа – гэта імхі, лішайнікі, грыбы і ягады. Лесік, а чаму яны не мерзнуць? Мы ўсе ведаем, як холадна на поўначы, нават летам. Уся справа ў тым, што алені прыстасаваны жыць у халодным клімаце. А якія цікавасці вы ведаеце пра паўночных аленяў? Я ведаю, што ў паўночных аленяў незвычайна вялікія і прыгожыя рогі. А я ведаю, што іх рогі называюць каронамі. Шэрсць у аленяў мае цікавы выгляд.
Яна быццам зроблена з маленькіх пустых трубачак. Вось дзіўна, і навошта ім такая шэрсць? Гэта дазваляе аленям захоўваць цяпло падчас вялікіх маразоў. Зразумела, чаму яны добра адчуваюць сябе на поўначы. А яшчэ кажуць, што колер вачэй у аленяў розны ўлетку і ўзімку. І яны дапамагаюць жыхарам поўначы. А таксама Санта-Клаусу і снежнай каралеве. Захапляюся гэтымі аленямі. І не адна ты. Ну а зараз не жадайце зрабіць паўзу на мультфільм. Жадаем, давайте глядзець. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вось і надышоў час развітвацца. Добрага вам настрою і цікавых адкрыццяў. А мы сустрэнемся з вами, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!